Беларусы гэта такая маладая нацыя, якая на вачах, по-мойму, сталее, развіваецца, дарастае да нейкага еўрапейскага ўзроўню. Я думаю, што мы блізкі ўжо да таго, каб выйсці за межы сваіх міфаў пра той ж ВКЛ, пра многія іншыя рэчы, якія з'яўляюцца скрэпамі розных нацый, якія мусяць быць расхістаны ў нейкі момант, каб людзі сталі больш вольнымі. Наш міф пра шчаслівую Еўропу паступова пакрысе разбураецца, і людзі, дзякуючы падарожжам шматлікім, асабліва маладыя людзі, бачаць і плюсы і мінусы заходніх краін, і бачаць шматлікія плюсы Беларусі, якія ў нас ёсць, якіх няма на захадзе. Вось такім чынам яны прывязваюцца да гэтай краіны і ўсё болей лічаць сябе беларусамі, патрыятычна ставяцца. Хай сабе гэта не выражаецца нават увогуле ў публічнай прасторы, але проста падсвядома гэта наспявае. Любому люду мясцоваму уласціва не цаніць тое, што прама побач з табой, як бы абывательская такая свядомасць стаўлення да нейкай каштоўнасці. Любы замак, я думаю, у свеце мясцовыя б з задавальненнем разабралі на будаўнічыя матэрыялы, і знайшоўся б толькі нейкі адзін-два інтэлігенты, які б разгарнулі б грамадскую кампанію. Гэта все мы бачым у нас, гэта все можна знайсці прыклады шматлікія ў найбольш цывілізаваных краінах. Безумоўна, гэта штосьці большае, чым проста тэрыторыя з межамі. Хаця і гэта мае вельмі істотнае значэнне, зямля як такая. Але не толькі яна, міфы ў тым ліку. Больш важна, напэўна, ўсё роўна ўбачыць для гэтага перспектыву, для гэтага ўсяго багацця, скарба, зразумець, што гэта не нейкі музейны экспанат, а тое, што ўсё гэта нам дадзена для нейкага руху наперад, для нейкай дынамікі. Вось акурат гэта і ёсць памылка многіх нацыяналістаў, многіх патрыятычна настроеных людзей, якія гатовы на гэтым застацца назаўжды. Яны надта кансерватыўныя і не гатовыя зрабіць крок наперад, паглядзець іначай на ўвесь гэты скарб, не зневажаючы яго, а дзеля творчага нейкага руху. Добра вельмі бачым прыклад на ўсходзе, што такое скрэпы, як яны жахліва могуць абарочвацца для людзей, як проста могуць іх аглупляць. І ў нас гэта таксама ёсць, проста ў нейкіх іншых маштабах, можа быць, трохі меншых. Проста трэба ведаць, дзе групуюцца зомбі, і умела абыходзіць гэтыя невялікія, в прынцыпе, кропкі. І вось гэтую плоскасць рэчаіснасці беларускай таксама трэба намацаць, каб яе ўдала, скажам так, абыходзіць і не ўступаць у канфлікт без дай прычыны, без сур'ёзнай. А ўсё астатняе па-за гэтай плоскасцю, па-за гэтымі згусткамі зомбі, яно все з'яўляецца сапраўды нейкім сэнсе эдэмам, такім райскім кутком, дзе все неяк умерана. Гэта сапраўды не толькі сроды камунікацыі, далёка не толькі сроды камунікацыі, гэта штосьці значна большае. Але зноў жа ёсць, на жаль, многія людзі, для якіх гэта становіцца абсалютнай каштоўнасцю, мова, і перакрывае многія іншыя больш важныя рэчы. Гэта сапраўды, на жаль, і гэта сапраўды новая фармацыя людзей, якія гатовыя перакрочыць штосьці больш важнае дзеля нейкіх моўных пытанняў, дзеля тых жа нацыянальных міфаў, дапусцім, самаідэнтыфікацыі пытання. Гэта важна, але не абсалютна.